Государственное учреждение образования «Детская школа искусств номер 1» имени Тикотского города Бобруйска. Гісторыю справ вялікіх твораць людзі, якіх у нетрах узгадаваў народ. Былі мы ад вякоў, мы ёсць, мы будзем на спадчыне дзядоў сваіх крывіцкі род. Полацк горда стаіць над Дзвіною. Яго землямі зноў авалодаў магутны і велічны княжацкі род Рагвалодаў. Спіць сном ужо вечным Усяслаў Чарадзей, зямлі сваёй стража і слава. Дзяржава ў руках яго верных дзяцей. Святаслаў Георгіевіч у Полацку княжыць. Раніца, сонца над морам устае, светам зямлю акапіла. Князёўна дзеткам песні пяе, качае ў люлькі малую. А наша гісторыя далей ідзе, у мінуўшчыну векавую. Дай насане, дай насане, дай на прибывати, дай есане, дай есане, девочки башинка, дай за здоровечка причицька Божия мати. Будуть мої діточки колыхати. Беда! Цішэй! Дзеці, тата з ахоты вярнуўся. Добрай раніцы, Сафія. Дзеткі мае дарагія, Давыд, Звініслава, красуня Працлава і маленькая Гардзіслава. Татка, адкажы, а ці можна мне грамаце вучыцца? Мне вельмі спадабаецца, што напісана ў гэтай кнізе. Вучыцца хочаш, дачушка? Так. Не ведаю, ці спатрэбіцца табе гэтая навука. Навошта дзяўчынцы умець чытаць і пісаць? Жаночая справа — весці дом і даглядаць дзяцей. Пачакай, княжна. Але з другога боку, ты дачка князя, у цябе асобны лёс. Як жа кіраваць дзяржавай і не быць адукаванай? Я принимаю решение. Ты будешь учиться. Дзякуй, татка. Але вучыся старанна, каб нам не было сорамна за цябе. Абяцаю, я буду вельмі старанна вучыцца і прачытаю усе тыя вялікія кнігі, што ёсць у тваім пакоі, татка. Брацлава, хопіць чытаць. Давай лепей гуляць. Так, табе і хадзіць. Будзеш нашай грушкай. Мы пасадзім грушку, усе, усе, няхай наша грушка расце, расце, расце. Вось такой вышыні, вось такой шырыні, расці, расці ты, грушка, ты у добры час, сястрычка Працлава. А ну, Гэта не месца для гульні. А ну ўсе разам на двор. Цішэй, а лепей пад сцены Сафійскага храму. Там і паветра лёгкае, і пад позіркам Духа Святога. Не трэба злавацца, мы ўсё зразумелі. Пойдзем на двор, пойдзем, пойдзем. Ішлі гады, Братслава падрастала, прыгожая, ласкавая, лагодная ўся стала. Братслава, галубка! Братслава, красуня. Бацькі яе клічуць ласкава. Дзяўчына, нібы жытні колас, бялявыя косы па пояс, кветкі ў белых далонях, вочы дзвіне падобны, шаты славянскай белі, вусны жарвішняў спелых, стан нібы ў бярозкі любы, якую вятры галубяць, якую сонца лялее, якая ў цемры бялее. Многа баяр нежанатых, хочуць князёўну сасватаць. Кожны охочы згодны піць шчасце, як кубак мёду з рук яе тонкіх, ласкавых, з вуснаў князёўну Братславу. Такая брала і ткала, верно з паходу чакала. Гонар з табою быць разам, яна не дзяўчына, а лада. Прывітанне, кума! І ты будзь здаровая, суседка. Ты так сёння рана, раненька. І дзе ж ты так рана была? Да хто рана ўстае, таму Бог падае. У Полацку была, у Сафійскім саборы на заўтрэнняй. А і дзякуй Славу Брачыславовичу, бацькі нашага, князя Георгія. Такую святую обитель для людей Полоцкого княства пабудаваў. Кума, ты чула вестку? З усіх канцоў Кіеўскай Русі у Полацк зачасцілі сваты. Да як жа не чуць, чула. На княжным двары у князёў родавітых малітваю маці асвятлена. Жыве Братслава, княжна палачанка, расце, падрастае, на радасць яна. Вочы ў дзяўчыны, дзве іскрынкі свет, у ёй вера святая і светлы парыў, любоўю да Богу ёй сэрца сагрэта. Яна не такая, як аднагодкі дзеці, родным і знаёмым пакуль не ўзагад, што рана у Бога яна на прымеце, і пламенем успыхне святы аганёк. Прыхожу, кума, ёсць у вас скрыначка хлебу, здалёк іду ў Сафійскі сабор, 2 дні нічога ў роце не было. Ідзі, куды ішоў, жабрак, няма нічога табе даць. Ой, абедня ўжо! Затрымала ты мяне са сваімі плёткамі. Ну і добра, язык мой вораг. Больш нічога не скажу. Да пабачэння. Княжна Братслава, дзень добры, княжна. Пачакай, дзядуля. Гэта бацька маёй стрыечнай сястры Звеніславы, а мой бацька Святаслаў Георгій Усяслававіч. Уся роўна, ты ўнучка слаўнага на весь свет князя Усяслава Чарадзея. Так. Толькі я ніколі не бачыла свайго дзеда. Бо маці нарадзіла мяне на свет, калі яго ўжо не было. Я вырашыў прыслаць да цябе сватоў. Хопіць ужо перабіраць. Жэніх я працавіты, слаўны. Замуж выходзіць? А калі гэта мне не па сэрцу? Не па сэрцу? Хіба не радасна глядзець, як дзіця гадуецца, як падрастае будучы наследнік престола? Не, мне гэта не трэба. Ты добры, ты самы харошы з усіх княжычаў, якіх я ведаю. Але не змагу стаць табе жонкай. Даруй мне, харошы княжыч, не трэба, бо ўвесь свет мая сям'я. Увесь свет? Так. Увесь свет? Я не разумею, што ты кажаш? Ты, мабыць, звар'яцела. Вар'ятка. Ты пэўна вар'ятка. Толькі бяссілле вера агню надае. Слаб ты, князь, без веры Хрыстовай. Я слаб? Так. Я слаб? Я слаб? Не, Браслава! Не вы, христиане, ставили на наших землях спрадвечных! Гарады и переправы! Мы! Мы, славяне-язычники! Будавалі шляхі и дороги, паміж которыми палац! Палац могутны! Будавалі самі! Ідзі, княжыч, шукаюць цябе. Ай! Цётачка, цётачка мая родная, любая, адна ты мяне разумееш. Што здарылася, дзіця маё? Цётачка, што будзе, калі наш бацька сапраўды вырашыць аддаць мяне замуж, цётачка? Супакойся, а калі здарыцца так, смутку гэтага свету нельга будзе пазбыцца, цётачка. Супакойся, Братслава. Што здарылася, Братслава? Супакойся, супакойся. Братслава! Братслава, што здарылася? А што ж учынілі нашыя роды, якія жылі да нас? Жаніліся, выходзілі замуж, княжылі, але не вечна жылі. Жыццё іх праплыло, і загінула іх слава, быццам прах. Я рыхтавалася без малых гадоў, чтоб служыць вышэйшаму, што ёсць на зямлі, Богу. Я ведаю, нялёгка будзе развітвацца са спакусамі жыцця. Але інакш я ніколі не змагу знесціся духам над шэраг будзённасцю зямных спраў. Дзіця, твае думкі мудры не па гадах. Мяне нельга зваць вар'яткай, бо я пры яснай светлай памяці вырашыла ісці у манахі, набірацца больш асветы і духоўнасці. Дзіця маё, як можна такое ўчыніць? Ты маладая і прыгожая. Выкінь гэты думкі з галавы, пойдзем дадому. Пачакай. Усё на гэтым свеце мінае. І слава, і прыгажосць. Не пазбаўляй мяне ангельскага чыну. Я вырашыла. Хачу прысвяціць сваё жыццё Госпаду і людзям. Бачу, што рашэнне тваё цвёрдае, але на ўсё ёсць воля Божая. Я запытаю у епіскапа Іллі аб тваіх намерах. Ой. Усяслаў родны, жаль цябе маці, княгіня Соф'я, дачкі не ўтрымаць вам сваёй першароднай. І дума Богу яна не пакіне. Калі ты так рашыла, калі ты перамагла сябе, што ж, наследуй, дзіця, жанчынам, што жылі раней цябе, і дасць Гасподзь табе перамогу і сілу. Прымаеш свой пострыг у дзень святой Ефрасінні Александрыйскай. Пастрагаем цябе, сястра, пад іменем Ефрасіня, што азначае «родная». Нясі людзям святло і мір, імкнісь да пашырэння асветы на полацкіх землях. Адчыняй школы, перабі свае кнігі і ў іх шукай духоўнага пажытку. Не дзялі людзей на бедных і багатых, і для кожнага шукай слова суцяшэння. Па-рознаму вучыць Ефрасіня дзетак. Расказы ім пра пакорлівасць, любоў да Бога і радзімы. Сэрца яе заўсёды шуміць, калі бачыць яна, як учарашнія спалоханыя падлеткі упэўнена складаюць літары і мудрыя павучальныя сказкі. Вучацца спасцігаць сябе і свой край. Вы павінны ведаць, што не толькі чужыя землі родзяць разумных і сильных людзей. Сёння я вам раскажу пра свайго дзеда, вялікага князя, Усіслава Брачыслававіча Чарадзея. Чарадзея? Чаму яго так клікалі? Мой бацька расказваў, што ён мог ператварацца ў розных жывёл і птушак. Потому что ён нарадзіўся чараўніцтвам і мог расказваць будучыню. А мне казала бабуля, што ён чуў з Кіева, як у Полацку званяць у Святой Сафіі званы. Таму ён ператвараўся ў воўка і бег у свой родны горад. Цішэй, цішэй. Усе гэтыя паданні палачане склалі таму, што Усяслаў быў чалавек незвычайны, мудры, дужы і смелы. Ён часта трапляў у складанае становішча, але заўсёды знаходзіў, як з яго выйсці. А манастыр, пры якім мы займаемся, таксама загадаў пабудаваць Усяслаў Чарадзей? Так. Уваходзьце. Бягіце да бацькоў. Будзе час, я вам яшчэ пра многае раскажу. А пакуль вучыцеся грамаце, тады самі зможаце пра многае прачытаць. Добры дзень. Добры дзень. Да пабачэння. Да пабачэння. Ну што вы? Рашылі нарэшце? Ефрасіня, я твая стрэчная сястра, але сувязь у нас з табой, як з роднай. Гляджу на сябе ў люстэрка і бачу дачку вялікага князя Барыса. Супакой Божа мою грэшную душу. Бацька памер. Полацк захоплены кіеўскімі князямі, і беспасажырскай стала вялікая князёўня. Што чакае мяне? Лёс палом на Рогнеды? Не хачу такой долі! Сястра, выслухай мяне. Пачынай. Заўсёды я хацела паходзіць на цябе. У маленстве і зараз. Згаджуся з вамі. Няхай не злуюцца бацькі, бо добрыя справы мы зробім на зямлі прадзедаў нашых. Сёння ноччу анёл Божы прысніўся мне. Ён узяў мяне за руку, адвёў за дзве вярсты ад Полацку, у вёску Сяльцо. Памятаеце? Там яшчэ драўляная царква Спасу стаіць. Анёл прамоўвіў мне: тут належыць быць табе. Вазьмі гэтыя дарагія каменні у казну сваю. Можа, хопіць пачаць будаванне новага храма. Мы будзем разам з табой вучыць дзяцей і перапісваць кнігі. Вялікі і моцны будзе манастыр, а пры ім скрыпторый і школа. Вучоба добрая справа. Праз грамату дойдзе да людзей слова боскае. Пані сястра, уся прыгажосць гэтага свету нам не патрэбна. Аддаём усё храму святому Спасу, а самі схіляем сваю галаву пад Хрыстова ярмо. Радзіслава, наракаюць цябе юнакі, а цябе, Звеніслава, Еўфрасія. Благодарствуй, сястра. Благодарствуй, сястра. Малітвы Еўфрасіні былі пачуты ў ту ж ноч, калі ёй прысніўся анёл. Анёл прыйшоў з ней да епіскапа Іллі. Епіскап ведаў, што ў Еўфрасіні вялікае імкненне да асветы людзей і адукацыі. Ведаў яе стараннасць у працы і малітве, і таму, не разважаўшы, даў ёй магчымасць пабудаваць жаночы манастыр у вёсцы Сяльцо. Добры дзень, пані Еўфрасіня. Многа я па зямлі кіеўскай хадзіў, многа ў майстраў вучыўся. Хвалілі ўсе мяне, пані Еўфрасіня. Хачу паслухаць, як мяркуеш ты пабудаваць царкву маю. Даўно я ў сэрцы храм каменны выношваю, ды не давалі мне да яго падступіцца. А да цябе ішоў, ведаў, на што клічаш. Пётр. Прабачце, пані, ступай. Дык вось, паглядзі. Але ён не падобны на храм Святой Сафіі. Так бо той храм царгародцы будавалі. А дзе ж ты бачыла ў нас барабаны гэтыя ды кубы? У нас вось вяршыні ўсюды, як шаты, а сама царква, як піраміда, стройная, увысь цягнецца. Няўжо мы будзем увесь лес за чужым цягнуцца? Загадай, і камень у маіх руках заспявае. Ну што ж, будуй храм, Іоанн, дзеля хвалы Божай, а імя дадзім новаму каменнаму храму у гонар Праабражэнню Гасподняму. Зразумеў твае словы і тваю вялікую справу. Удзячны, што ты даверылася мне у гэтым будаўніцтве. Ну, за працу! Але ж хто ўпрыгожыць храм роспісам? Калі будаўнічыя правы будуць скончаны, я закажу з Канстанцінополя грэчаскіх іканапісцаў і закажу з Візантыі каштоўную рэліквію, абраз Божай Маці, ад Егіпта. А зараз паклікай да мяне ювелірнага майстра Лазара Бокшу. Ступай. Лазар Бокша! Дзіўлюся, маці Ефросіння, што так рана паднялі? Але я сапраўды не маю сны ні ў адным воку. Ты зрабіў малюнак? Як будзе выглядаць мой найпрыстольны крыж? Растлумач, калі ласка. Крыж будзе выконваць ролю каўчэга. Так. У ім будуць захоўваны хрысціянскія рэліквіі, атрыманыя з Іерусаліма. Добра. Аснова шасціканцовага крыжа будзе драўляная, з кіпарысавага дрэва. Паверх золата і срэбра, Прыгожа. а ў вышыню каля лакця. У самым версе я размяшчу выяву Хрыста, Багародзіцы і Іоанна Хрысціцеля. Добра. У цэнтры чацвёра евангелістаў, на канцы архангел Гаўрыіл і Міхаіл. Унізе патронка святая Ефросіння Александрыйская і вашы бацькі Георгій і Сафія. Так. На адваротняй паверхні выява айцоў царквы Іоанна Златавусага, Васілія Вялікага, апосталаў Пятра і Паўла. Прыгожа. Над кожным абразком, часткова славянскімі літарамі, будзе зроблены надпіс. Падабаецца. А ў самым цэнтры святыя рэліквіі. Кропля крыві Ісуса Хрыста, кавалачак крыжа Гасподня, грабок каменя ад дамавіны Багародзіцы. Усё так. Добра. Але самае галоўнае не забудзь. Надпіс. І хай не выносяць яго з манастыра ніколі. І не прадаюць, не аддаюць. Калі ж не паслухаецца, хто і вынесе з манастыра, хай не дапаможа яму святы крыж ні ў жыцці гэтым, ні ў будучым. Хай пракляты будзе ён святой жывароднаю Тройцаю, ды святымі айцамі. І сабе загадаць не забудзь. Дзякую, манахіня Ефросіння. Гасподзь з табой. Усё жыццё не пакідала Ефросінню думка аб наведанні святых хрысціянскіх мясцін. У Іерусалім пакланіцца гробу Гасподняму і ўсім мясцінам святых. Яна І ўзяла так скончыць жыццё сваё. Яна ўзяла з сабой сестру Еўпраксію, а Еўдакіі наказала даглядаць манастыр. Яе шлях ляжыць у далёкі Іерусалім. Мусіць, яна не ўбачыцца больш са Спасам Еўфрасініцкага манастыра. Але надыдзе дзень, калі яна зноў вернецца дадому, у родны Полацк. Няхай гэта здарыцца праз 1000 гадоў. Захоўвайце веру яе, будзьце добрымі адзін да аднаго. І чытайце як мага больш кніг з яе бібліятэкі. Сілай духоўна ўзвысіла Полацк высока. Тым, хто імкнуўся да кнігі, свяціла бы зорка. Мове адзінай дзяржаўнай яшчэ толькі злучацца. Свет нас прымаў як народ па адной палачанцы. Нябесная заступніца, пуцяводная зорка нашых бацькаўшчын, преподобная Еўфрасіня. Шлях яе жыцця мы спомнілі з векавых.